Сёння все просто. Гэты артефакт мы набылі ў Варшаве, і Саша, можаш паказваць. За ваша якая прыгожая коробка. Неяк ты нават не рад. Я не рад. Ну. Я вельмі задаволены. Гравюра Бреста 1696 года. Першае выданне. Гэта, Саша, акно ў гісторыю. Бо горад, які тут намаляваны, замак, сінагога, касцёл, гэта ўсё не існуе. Бо гэты стары горад быў знішчаны расійскай імперіяй. І на гэтым месцы пабудавалі Брестскую крэпасць. На гэтай гравюры можна пабачыць людзей не з расійскай імперіі, якія прыйшлі знішчаць непасрэдна сам Брест. Гэта часы шведскага потопу. То бок вайна Швецыі супраць Рэчы Паспалітай. І вось тут можна пабачыць Карла X, гэта шведскі кароль, які разам з саюзнікамі, з венграмі, з казакамі разам прыйшлі заваёўваць Брест. І вось тут можна пабачыць гарматныя абстрэлы, і ў выніку пасля 3 дзён гэтых абстрэлаў гарнізон здаў горад. Аўтар гэта Эрік Дальберг, ён вырашыў сам сябе ўвекавечыць, і вось тут яго можна пабачыць. Гравюры Бреста Дальберга, асабліва которые былі размалёваны непасрэдна адразу пасля іх выдання, насамрэч даволі рэдкія. І таму для Беларусі вельмі каштоўныя, бо паказваюць Брест, як ён выглядаў больш за 360 гадоў таму. Таму мы вельмі ўдзячны Дар'і Сліж, мецэнаткі гэтага вяртання, што яна дапамагла ініцыятыве Мальдзіс набыць гэтую гравюру, і ў будучыні яна будзе перададзеная ў Брест. Так што ўсім дзякую, ставце лайки, подписывайтеся, пішыце каментарі, падтрымлівайце Мальдзіс, працуем далей.